Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, падчас якога мы будзем гаварыць пра каранавірус. І як это можа быць не дзіўна, гаварыць мы пра яго будзем з эканамістам. Вірусолагам. Эканамістам-вірусолагам, кіраўніком цэнтра Мізеса Ярославам Романчуком. Ярослав, а ўвогуле прывітанне. Прывітанне. Ці не падаецца дзіўным, што я вот эканаміста паклікаў пра каранавірус пагаварыць? Калі фондавыя пляцоўкі ў свету абрынуліся на 6 трыльёнаў, калі тут я чую розныя прагнозы, што ў 2020 годзе можа сусветная эканоміка упасть ужо на мінус 2-3%, безумоўна, гэта той, як кажуць, чорны лебедь, які выляцеў і можа разрунуць, парушыць усе гэтыя пляны. І безумоўна, тут беларускі бок яшчэ не, думаю, так вось не зразумеў, дзе ён знаходзіцца і як можна вось прывязаць каранавірус і ўсё тое, што адбываецца, да тых хібаў, якія ён сам робіць. Давайте больш падрабязна да гэтай тэмы, пакуль што такую агульную сусветную возьмем. Ну тое, што вот мне прыходзяць паведамленні там асабістыя на пошту пра тое, што там, скажем, авіякампаніі скараціліся пералёты, што турыстычны бізнес церпіць за гэта. Гэта зразумела. Хто паедзе у краіны, дзе там 24 чалавекі захваравала на каранавірус. Да, ну гэта страхі зноў. Страх ёсць, но ўсё адно у гэтым бізнесе там авіаперавозкі пасажырскія, турыстычны бізнес, тут зразумела, што адкуль гэтае падзенне, а в астатнім. А глядзіце, так заточаны глобальныя вось ланцужкі вытворчасці сёння, што Кітай павінен рабіць нейкія там камплектуючыя, нейкія часткі для ўсяго свету. Ёсць так збудаваны гэтыя ланцужкі. Сёння, калі гэты ланцужок разарваны, ну вось там хопіць яшчэ тавараў там на месяц-два. А потым што? І потым людзі пачынаюць думаць, а чакайце, дык а што, у Кітаі спынілася вытворчасць спыняецца, заводы не працуюць не так, потым не могуць туды там лагістыка добра не працуе. Ну, такі стопар, так? І там зноў логіка якая? Сусветныя гэтыя глобальныя ланцужкі не могуць рабіць так, як у там прывычным рэжыме. З попыту на тыя тавары, якія купляў Кітай, таксама значна паменшылася, значыцца там нафта каштуе мней, потым металы мней, усе гэтыя рэчы, якія ствараюць, перапрацоўвае Кітай, яны безумоўна там абрынуліся ў цане. Зноў, гэта і попыт на крэдыты зусім іншы, і такая выснова робіцца. Калі кітайская эканоміка захамуе там да 1-2%, там нават можа мінус ввойдзе, ну тады гэта адаб'ецца і на сусветнай эканоміцы, таму што Кітай дае там можа палову ўзросту эканомікі дае Кітай Юго-Восточная Азія. Вось, і таму вось там нафта у нас $50 плюс-мінус там 2, таму і металы таксама няма, і там і попыту няма, таму што гэта вось зноў нейкія традыцыйныя рэчы ламаюцца і ўсё, а тут яшчэ зноў цэнтральныя банкі пачалі ратоўваць, запампуюць там $1 трыльёна, можа быць, это є такое колькаснае змягчэнне грашовай палітыкі. І зноў, куды это пойдзе, гэтыя грошы пойдуць? Як кажуць, гэта супер сёння час для таго, каб потым пачакаць, калі гэта ўсё там Dow Jones і гэта NASDAQ усе і еўрапейскія і кітайскія рынкі ўпадуць. А потым недзе там прыкупіць сабе акцыі на 30-40% менш, а потым, калі на цэнтральныя банкі дадуць грошаў, гэта 30-40% зарабіць яшчэ. Вось гэта такая спекулятыўная рэч. Я думаю, што тут зноў шмат эмоцыяў, і я кажу, калі манетарная палітыка, грашовая палітыка так цесна перапляцена з біялогіяй, з вірусалогіяй, гэта ўжо нездаровая сістэма, дзе людзі там думаюць, а где гэтыя вось пузыры надзьмутыя, альбо на рынку нерухомасці, альбо на даўгавых рынках, на рынках акцый. І, безумоўна, гэта там дае неакрэсленасці к таму, што тут Турцыя, Расія, ці будзе вайна, ці не. Зноў там, што адбываецца з Іранам, што адбываецца там в Афганістане. Шмат такіх кропак запальных, якія могуць яшчэ там гэтых лебедзеў напусціць. Тут таксама Расія, кажа, вось там шмат тэхнікі на граніцы з Украінай прывяла.
І зноў тут, але зноў для такой краіны як Беларусь урад замест таго, каб займацца ўнутранымі пытаннямі, праблемамі, таму што менавіта яны з'яўляюцца прычынай таго, што ў нас эканоміка вось адной нагой уже рэцэсіі, мы кажам там эфір забіваем нафтавымі пытаннямі, каронавірусам, вось там ведаце, две тэмы такія вось забіваюць эфір замест таго, каб займацца праблемамі. Гэта вось Грэта была, грэтанізацыя эканомікі ўсёй, там мы там усе там льды, вось лёд зараз растопіцца, мы тут будзем усе под вадой, а другая тэма менавіта сейчас коронавірус. Ну я думаю, што за месяц, калі будзе уже у красавіку альбо напрыканцы в маі, у траўні усе запамятаюць пра гэты коронавірус, як былы курыны грып, як бы свіны грып, усе гэтыя грыпы, і будуць уже думаць пра іншае, якая павестка дня, бо якая яна будзе. І вось зноў замест таго, каб жыць навінамі з усяго свету, нам трэба зноў разумець, што у нас адбываецца. І вось, на жаль, там апошні год там наш урад займаўся пытанне выбівання даўгоў альбо там кампенсацыі падаткаў манеўру, бруднай нафтай занимаўся, а не занимаўся інстытутамі развіцця, не занимаўся эканамічным ростам, не занимаўся кадравай палітыкай, кіраваннем, не занимаўся санацыяй, пазбаўленнем эканомікі таксічных ресурсаў. І вось гэта неадэкватнасць, таму што колькі там у Беларусі, дай бог, каб усе вырыздавілі, але гэта не з'яўляецца такой эпідэміяй, як там некая там чума, якая выкрасіла траціну насельніцтва Еўропы. Гэта зусім іншы феномен. Тым не менш, вернемся да сусветнай эканомікі і ўплыву на яго, можа быць, каранавірусу з аднаго боку, а з другого боку, што, вот як мы адзначылі на пачатку размовы, у Кітаі спыняюцца прадпрыемствы і гэтак далей. У тэлеграм-канале ёсць, в сэнсе, у тэлеграме ёсць некалькі каналаў, звязаных з эканомікай, і ёсць вот у мяне, да прыкладу, зараз адкрыты адмысловы канал, які піша ўсё падрабязна па сітуацыі з эканомікай у Кітаі, як яна паўплывае на эканоміку ў свеце. І размова ідзе пра тое, што вельмі, можа быць, чакае такі сур'ёзны крызіс эканоміку США і ЕС у сувязі з тым, што адбываецца ў Кітаі. Наколькі гэта сур'ёзна? І ці чакаць падзення валют з долара і еўра? Эканоміку Амерыкі ўжо хаваюць там альбо пратракаюць страшэнныя часы для яе ўжо там 10 гадоў, а пасля гэтага фінансавага крызісу. Справа ў тым, што ёсць сіндыкат цэнтральных банкаў багатых краінаў, G7, вялікай сямёркі. І яны каардынуюць свае дзейнасці, таму што ФРС сказаў, мы зменшым стаўкі рэфінансавання, значыць, грошай яшчэ будзе больш. Потым Еўрапейскі цэнтральны банк таксама гэта кажа, банкі Еўропы, банк Англіі, усе яны кажуць, што мы будзем падтрымліваць сусветную эканоміку, каб не дапусціць яшчэ адной рэцэсіі. А што гэта? Гэта та сітуацыя, калі лячэнне ад каранавіруса альбо ад іншых хібаў, структурных хібаў у сусветнай эканоміцы горшае, чым сама хвароба. Таму што каранавірус гэта як бы повод, кажуць. Так? Як в 1914 годзе было там забойства гэтага герцага Фердынанда, калі пачалася першая сусветная вайна. А сёння у нас, кажется, коронавірус. Слухайце, калі даўгі Амерыкі, даўгі свету, даўгі еўразвязу, структурныя праблемы нямецкага аўтапраму, праблемы банкаў, Deutsche Bank, праблемы японскай эканомікі, кітайскай эканомікі, якія змарнавала там трыльёны даляраў, пускаючы іх там у будаўніцтва невядома чаго, гэта просто прыйдзе момант, калі вось гэта такі вось пузыр нельга будзе некім падтрымліваць і будзе здувацца. Напрыканцы 80-х гадоў таксама, памятаеце, была сітуацыя таксама з Японіяй. Японія была ўжо даганала Амерыку і казалі, што Японія мае лепшую мадэль эканомікі і вытворчасці, чым Амерыка, і потым яна здулася. І вось на 30 гадоў яна перабывалася ў такім стане стагнацыі. Вось, і яны там і друкуюць грошы, раздаюць іх, і ўсё робяць толькі, каб не захаваць гэту структуру эканомікі. Яны зноў не вырашылі гэтых пытанняў. Кітай вось рухаецца па гэтай траекторыі. Тым больш у Кітаі няма такой вось заможнасці, як это было ў Японіі. І я думаю, што вось чытаў артыкул аднаго там сусветна вядомага эканаміста, які казаў, што даказвае, што гэтыя лічбы, якія дае Кітай па статыстыцы ўзросту, яны фальшывыя, яны фейкі. Таму па сутнасці Кітай таксама можа рэагаваць не на каранавірус, як на эту хваробу, а ён можа рабіць
перформанс для таго, каб увагу людзей і сусветных рынкаў, інвестараў вось на гэта менавіта на гэта скіраваць. І шмат людзей, глядзіце, там Трамп зацікаўлены, каб зноў все казалі там пра каранавірус, нейкія рэчы, які ён там геніяльны прэзідэнт, як пад яго кіраўніцтвам эканоміка добра расце, а не на тыя праблемы, якія ёсць у гандлі, у структуры, на рынку працы. Еўрапейскі звяз яшчэ горш, таму што еўрапейскі звяз замест таго, каб думаць пра канкурэнтаздольнасць, ён відавочна прайграе і Азіі, Амерыцы, і ён там займаецца тым, каб нейкія новыя падаткі вось зрабіць альбо разбіць гэтую пяцёрку тэхналагічных кампаніяў. То есть Еўропа прайграе гэтую гульню за новыя тэхналогіі ў межах 4-й прамысловай рэвалюцыі. Але зноў гэта гіганты такія вялікія. А для нас зноў высновы відавочныя. Нам трэба зрабіць парадак навесці ў сваім двары, як кажуць. Маленькім. Да гэтага мы яшчэ дойдзем. Вы просто зараз так пачалі гаварыць, што я чакаў увогуле, што вы закончыце свою прамову, хотел сказать, спич, як вы это любите, словами про тое, что сусветная закуліса спецыяльна запустила гэты коронавірус, каб адцягнуць увагу ад эканамічных праблем у сваіх краінах. Можна памятаць, быў такі суперфільм, як «Хвост віляе сабакай», «Wag the Dog», вось, где трэба было вот, перформанс зрабіць вось менавіта на тэлевізіі, что там нейкая там вайна ў Албаніі, нешта было. Так і тут. Ты пускаешь Грэту, вось, цэлы свет абмяркоўвае Грэту, глобальное потепление пингвинов, моржоў, там, льды и все. Другая тема. Проект, які стварылі нейкія там, я Слухайте, не знаю. Я там... у теорию заговора вогуле не верю то, что может быть там, видите, кто у нас во всем виноваты? Габреи, масоны, Ватикан, спецслужбы, и русские, журналисты, безумоўно, журналисты там у некоторых, так, журналисты, эксперты, якія там не тое кажуць. Таму гэта все, ведаце, для того, каб вось повестку дня формировать, якая не адпавядае рэальным праблемам. Рэальныя праблемы радыкальна ў іншых сферах знаходзяцца. Ёсць праблема ў Амерыцы з далярам, ёсць, безумоўна, но до той пары, пакуль там амаль 90% плацяжоў у сусветнай сістэме гандлю міжнароднага гэта даляры, там больш за 60% рэзерваў гэта даляры. Спадарства, ну, калі, напрыклад, будзе нейкая там, нават у Амерыцы будзе 0, так, то ўся эканоміка сусветна прасядзе на -5, а мы -10, таму што для нас гэтыя праблемы з там коронавірусам, Кітай, яны колькі мы прадаем у Кітай? Прадаем там, ну, там 400 мільёнаў долараў, там 500 можа быць, і ўсё. Для нас гэта вогуле, ну, добры рынок збыта, дольше $500 мільярда лепш, чым нічога. Але з пункту гледжання там уплыву на нашу эканоміку значна важней дамовіцца з тым, каб зняць, ліквідаваць гандлёвыя бар'еры ў межах ЕАЭС, каб атрымаць статус рынкавай эканомікі з Еўрапейскага звязу Амерыкі. Мы гэтага зрабіць не можам. А мы там кажам еўравірус, коронавірус. Дарэчы, правільная вот такая, як кажуць у нас по Фрейду, такая... Еўравірус. Да, еўравірус, але чаму? Вот глядзіце, я узгадываў гэты телеграм-канал, ён так і называецца «Інфляцыйны шок». Так вось, там пишуць пра пытанні, праблемы для валюты США так. І ЕС, які адбіваецца на валюце краін СНД. І гэта мы бачым. Вот зайдзіце зараз у абменнік, курс долара расце, курс еўра расце, і звязваюць гэта з каранавірусам і з Кітаем. А яшчэ з тым, як кажуць, ад чаго? Таму, што становіцца цёплая зіма, льды там таюць, каровы пукаюць, і таму ёсць глобальнае пацяпленне, і таму вот падае у нас курс рубля альбо рубль дзешавее. Ведаеце, можа тут столькі ўсяго нафантазаваць, а тым больш трэба тады патлумачце, чаму расце курс долара і падае курс беларускага рубля. Трэба яшчэ запрасіць не толькі вірусолагаў да абмеркавання грашовай тэматыкі, а яшчэ артыстаў, як яны просто вот у постмадэрне, такім сюрреалізме апісалі бы тое, што адбываецца. На самой справе карэктыроўка курсаў і тое, што адбываецца, там было 2.1 і 2.2. Спадарства, гэта, памятаеце, калі мы жылі ў сітуацыі, калі там 1 рубель, 2, 10, 20, гэта было, ну, вельмі малая карэктыроўка. Гэта тое, што адбываецца, ну, ведаеце, калі у нас адмоўнае сальда гандлёвага балансу 10% ВУП, калі у нас ВУП падае у
на пачатку года прамысловасць падае, інвестыцыі пад пытаннем, ніхто до нас зноў з мяшкамі грошаў не ідзе, калі зноў пагроза таго, што будзе яшчэ горш, таму што няма дамоўленасці наконт нафты, няма рашэння наконт таго, што хто будзе у нас рабіць гэта экспорт, дыверсіфікацыю. Вось адсюль гэтага вось і гэта тэза. Тым больш, што адбываецца? Год выбарны. Глядзіце, у 2019 годзе мы скончылі 13 намінальна адсоткаў павысілася зараз заробкі, намінальна, рэальна там 8%, таксама пенсіі павысіліся. Глядзім выдайнасць працы, она там 1,3, 1,4. Зря плата, феномен ён відавочны. Мы зноў рэфінансуем і даем грошы для гэтых прадпрыемстваў і сектараў, якія нічога добрага не зрабілі для эканомікі, не забяспечылі эканамічны зрост. І гэтыя грошы, якія ідуць эканоміку. І калі у вас даляраў менш, еўра менш, а больш фантикаў наших беларускіх, ну, безумоўна, гэта некае даўленне, гэта вось ціск на наш рубель. І зноў, глядзіце, што робіць Нацыянальны банк. У студзені ён значна паменшыў грашовую і налічныя даляры, і актыўную рублёвую дзенежную масу, і М2, таксама яны пашлі ўніз. Ён разумее, што тут, паколькі ён не рэгулюе курс, не таргетуе, кажуць там спецыялісты гэты курс, а грашовую масу, ён разумее, што тут у гэтай сітуацыі малоадкрытай эканомікі мы не можам трымаць курс, выкарыстоўваць залатавалютны рэзерв, таму што гэта была проста спекулятыўная вось атака на наш рубель, і мы бы там за год страцілі 3-4 мільярды і атрымалі бы зноў курс там 2,5. А так, ведаеце, то, што буде 2,2, 2,3, ну, нех будзе, гэта, калі гэта наступства таго, як рэагуюць рынкі капіталаў, тавараў, паслугаў, гэта нармалёва сітуацыя. Памятаце, які брытанскі фунт быў 1,7 да даляра, потым 1,25 быў, і, ведаць, англічане там і брытанцы не казалі, ой, у нас тут дэвальвец, у нас тут ўсё рухаецца, трэба зноў развяз вяртацца. Гэта звычайная вось флуктуацыя, кажуць, фінансавых рынкаў, і я б не на гэтым засяродзіў увагу, а зусім на іншых рэчах, каб зразумець, што будзе з курсам, што будзе з цэнамі і што будзе з нашым эканамічным зростам, таму што гэта і так адабіваецца на колькасці месц працы, на выдайнасці працы, на заробках і ў суме на тым, як мы будзем жыць. Добра, я зразумеў, што каранавірус на беларускую эканоміку, калі і ўплывае, то зусім нязначна. Медыйна, прапагандысцкі, яшчэ, ведаеце, я баюся, што, напрыклад, урад разумее, і прапагандысты адміністрацыі прэзідэнта зразумеюць, якую патэнцыял мае гэты каранавірус, і потым будзе така спіс такіх прычын таму, чаму беларуская эканоміка потрапіла у рэцэсію, і будзе на першай пазіцыі, безумоўна, там нафта, вайна, крамлёўскія там нафтавыя алігархі і ўсё проч, а на другім радку каранавірус. Вось і ўсё. А на трэцім эксперты і журналісты. І мы разам з вами. Да, гэта зразумела. І яшчэ зразумела, што не спяшайцеся бегчы у абменнікі, там купляць валюту, спадзяючыся, што там на наступным тыдні здадзіце, заробіце мільёны. Хутчэй за ўсё гэтага не будзе. Значна горшая сітуацыя будзе, калі, напрыклад, пад ціскам інфляцыі тых людзей, якія стараюцца захаваць гэту дзяржбляновую эканоміку, напрыклад, будзе звольнены калаўр, але будзе на яго нейкі ціск, які прымусіць Нацыянальны банк да таго, каб дадрукаваць грошы. Вось гэта будзе рэальна катастрофа. Як ведаеце, Трамп, кажуць, треба рабіць сабе як Трамп. Але Трамп, ён там праз Твіттер, праз іншыя крыніцы, ён аказвае ціск на вось кіраўніка ФРСу. Там трэба, каб грошы былі вось адмоўныя, там атрицательныя ставкі гэтыя былі. І вось, але спадар Лукашенко, ён кажа, вось наша макраэканамічная стабільнасць, 5% інфляцыя, гэта добра. І пакуль я вось такога ціску не бачу. І зноў, гэта вось адзінае такое прызначэнне, адзін рашэнне, якое можа даць там нам зразумение, што будзе напрыканцы года і з курсамі, і з інфляцыяй, і з грашыма, і з усім.
Добра, з гэтым разабраліся. Давайте прыйдзем да такого другога каранавіруса палітычнага. Гэта прапановы кіраўніка Беларусі. Вот вы кажаце, нічога не прапаноўваецца Беларусі, як змяніцца. Прапанова ад Александра Григоровича, якая выдатная атрыва. Адмяніць банкрутства. Вот памятаеце, як у песні? Ім бы панядзелкі ўзяць і адмяніць. Так, вельмі добра адмяніць. Нет, ён кажа, чаму вы не выратоўваеце прадпрыемства? І вось гэта... Калі ён кажа, што ён атэіст, альбо там праваслаўны атэіст, так? Ну, он ідзе на споведь і кажа, чалавек ідзе на споведь і кажа, я ж грашу, я роблю не так, я раблю памылкі. І кожны чалавек робіць памылкі. Кожны чалавек, калі працуе ў гэтай сітуацыі, ён робіць памылкі. І рызыка зрабіць памылку ў сітуацыі там менавіта такой, як кажуць, дызрупцыі, калі ўсё мяняецца, яна павялічваецца. І калі вы кажаце, трэба ратаваць, што ратаваць? Трэба ратаваць, мы 25 лет ратуем барановичский БПХО, ратуем деревоапрацоўку, цементы, шкло. 1800 прадпрыемстваў атрымлівае розныя формы дапамогі ад дзяржавы. Навошта? Таму, калі мы даем гэтым грошы, мы, па сутнасці, рубім, не ствараем месца пад новае. Ведаце, напрыклад, што робіць добры гаспадар увосень? Ён зачышчае поле, там робіць, там, щоб каб смецця не было, тому што ён разумее, што на вясну трэба, каб гэта поле засеяць, трэба яно было там прыгатавана да таго нового ўраджая. А што ў нас робіцца? У нас 25 гадоў, вось замест таго, каб гэта поле паляную, кажуць, для новага ўраджая ствараць, у нас там занапашанасць, занавожанасць, у нас там бруд, смецце, таксічныя актывы, адходы, адпады. Як на гэтым усім можа нешта новае ўзрасці? Гэта тэарэтычная памылка, гэта памылка, якая відавочна сведчыць пра тое, што ў Лукашэнкі няма сярод яго атачэння прафесійных кадраў, якія могуць сказаць яму праўду пра тэорыю, таму што вось у глыбіні ён не памыляецца не там Петрова Іванова, гэта не тая памылка. Памылка ў тым, напрыклад, он не разумее інстытут банкрутства. Навошта ён зроблены? Ён не разумее, што гэта памылка, якая кожны чалавек робіць. І ён не разумее, што калі мы не будзем вычышчаць эканоміку ад памылак, праз банкрутства, праз санацыю, праз продаж прадпрыемстваў, то гэта занапашанасць будзе як у этого Аўгія, гэта аўканюшні, якія былі у Геракла. І зноў тут трэба будзе ўжо радыкальныя нейкія меры. І калі мы бачым, што вось колькі там 34% выручкі прамысловыя прадпрыемствы аддаюць на банкам, так? І зноў рэнтабельнасць вытворчасці мізэрная, да? У сельскай гаспадаркі 63% прадпрыемстваў без дзяржпадтрымкі стратныя. Вы зрабілі такую канцэнтрацыю гэтых памылак банкрутаў патэнцыйных, што ну тут трэба нейкія радыкальныя меры рабіць. Меры радыкальныя не ў тым, каб, ведаеце, пад кожнага там дырэктара паставіць яшчэ там атрад камітэта дзяржкантроля, КДБ альбо міліцыянераў. А трэба зрабіць заградотрад. Так, заградотрад. А трэба просто зноў зразумець прынцыпы і законы эканомікі, якія вось у Сінгапуры, альбо ў Чылі, альбо ў Нямецчыне там пасля часоў РХД працавалі вось менавіта так. І тут, ведаеце, не трэба нічога выдумваць, а просто урэшце рэшт адмовіцца зноў ад такой савецкай вось ідэалогіі, што ў Савецкім Саюзе не было банкрутства, не было інфляцыі, не было таго, не было сяго, ну ідзе Савецкі Саюз. І таксама Беларусь, вось Савецкі Саюз там 75 гадоў да банкрутства ішоў, а Беларусь за 25 гадоў, таксама вот яшчэ 2-3 гады у такім стане, і мы вось будзем уже ў стане, ну, предбанкрутным. Вот так вот. Дарэчы, вы чулі, як вот спадар Ярослаў разважаў пра поле, як яго было трэба чысціць і гэтак далей. Вот ўсё ж таки мае рацыю Александр Григорович, вот прапаноўваючы вам калгасы даць. Вот навялі парадак, прынамсі, на полях. Добра. Як трэба было Міністэрства эканомікі даць, альбо вось тады я б яго зрабіў радыкальна іншым органам прэзідэнтам вас назначыць. Прызначыць у межах дэмакратычных працэсаў. Скажите мне, вот калі ўсё ж таки вот столько разоў вот вы гэта ўсё даводзіце, про гэта пішаце, про гэта і падчас вялікай размовы с Александром Лукашенком таксама даводзілі. Вот я б на этом месцы, калі б мне столько гадоў дзяўблі адно і тое ж у галаву, нават калі не давяраў бы, я б сказаў бы, ладно, ідзі, Романчук, давай вот на год паспрабуй.
добра. Паглядзім, што будзе. Вот чаму не прапаноўваюць, чаму толькі вот такія здзеклівыя жартачкі з боку Лукашэнкі ў ваш бок? А якія ёсць жартачкі? Я ж не гэта ён жартуе, не я. Жартую, перш за ўсё, ёсць атачэнне, якое баіцца зразумець і вось прарваць гэта інфармацыйны гэты кокан, у якім Лукашенко прымае рашэнне. Вакол яго тыя ж самыя людзі кажуць тое ж самае апошніх 25 гадоў. Адкуль можа быць іншы результат? Таму што вось калі Романчук, там, Заіка, нехта яшчэ Чубрык, там, Піліпась зробяць рэформы пры падтрымцы беларускага бізнесу, таму што зноў быў кангрэс бізнесу, і там шмат людзей вельмі разумных, такія і менеджераў, і фінансістаў, якія могуць зрабіць тое, што кажуць ад розуму, ад наукі, а не просто ад хацелак. Але гэта супярэчыць тым рэчам, якія ёсць у галаве ў атачэння. І перш за ўсё тыя людзі, якія не хочуць рэальных зменаў, не альтэрнатывы, яны і робяць дыскрэдытацыю і робяць напаўненне іншае вось вакол Александра Лукашэнкі. Таму што калі, напрыклад, там міністр эканомікі альбо першы намеснік віцэ-прэм'ера альбо прэм'ер-міністр кажуць, што можна у гэтай мадэлі зрабіць $100 мільярдаў эканомікі, я пишу сёння для Александра Лукашэнкі, для вогля ўсей краіны праграму $100 мільярдаў, вось якая з'яўляецца альтэрнатывай пляну шостай эканомікі. Я, безумоўна, падзялюся з прэзідэнтам гэтай праграмай, каб ён бачыў, як рэальна можна да $100 мільярдаў дайсці. Таму што відавочна, што гэта палачна-галачная сістэма, якая сёння збудавана, яна можа толькі ў рэцэсіі быць альбо стагнацыі. Гэта тупік. І калі, напрыклад, мы бы чулі ад Румаса, вось, што ён кажа, напрыклад, он прыйшоў, і ён сказаў так вельмі завуалявана, што традыцыйная эканоміка не можа даць эканамічнага зросту. Калі ён сказаў: Сергеевич, я не магу кіраваць той сістэму, якую я не веру. Давайте мы сядзем, зробім такі нацыянальны вось круглы стол, кажуць, мудрацоў зберэм, зробім нацыянальны прадукт інтэлектуальны, які дазволіць нашай краіне рвануць уперад, тым больш ёсць там тэхналогіі добрыя, якія трэба ўнядраць, у нас ёсць ПВТ, якія таксама могуць быць выкарыставаны як і людзі, як і тэхналогіі для менавіта такой вот інклюзіўнасці такой. І гэтага няма дыялогу. Самае страшнае, што апошнія 6 месяцаў чакаю хаця б аднаго прызначэння, аднаго факту, аднаго нейкай ластаўкі, якая бы прынесла інтэлектуальную весну на Беларусь. Няма нічога яшчэ. Вораны рукі ляцяць, і зноў гэта месца, гэта неба наша ў гэтых там дзяржкантролі, дзяржпланы, дзяржцэны. Зноў, калі Лукашенко кажа: вось, давайте зробім пенсійную рэформу. 2003 год, нагадваю Александру Григорьевичу і ўсім нам, што 2003 год мы зрабілі з калегамі пенсійную рэформу. Я спатыкаўся з міністрам труда і сацыяльнай бяспекі, кажу: вось пенсійная рэформа згодна з сусветнымі стандартамі. Калі б яна была тады уведзена, гэта 17 гадоў таму, я думаю, сёння праблемы бы не было пенсійнай рэформы. Таму што трэба разам з пенсійнай рэформай рабіць і падаткавую, і бюджэтную рэформу. Толькі так, інакш нічога не зробіш, таму што нават Расія ўжо праз Пуціна зразумела, што там пенсійная рэформа гэта патрэбна, таму што гэта і так здзек альбо падман. Так а што, зараз уже позна рабіць тую рэформу, пра якую зараз загаварыў Лукашенко? Ніколі не позна. Ён казаў пра тэзіс, а я кажу пра канкрэтна, вот я вось яму там зноў вышлю канцэпцыю пенсійнай рэформы, я гатоў зрабіць все тое, каб ее вось у Беларусі яна запрацавала. Таму што я ведаю ад пачатку до канца, як гэта рабіць. Але зноў, калі вы хацелі захаваць вот менавіта асноўныя элементы савецкай пенсійнай рэформы, вось Норвегія зрабіла рэформу, зарабіла на кожного нарвежца $120,000 на кожнага нарвежца. Пенсійны фонд Норвегії зарабіў, працуючы на сусветных рынках фондавых. Колькі зарабляе дзяржаўны пенсійны фонд Беларусі? Мінус, не зарабляе, ён просто ўсё з калёс выкарыстоўвае, і зноў ніякіх заробкаў з інвестыцыяў там няма. І вось гэта
падставае пытанне. У нас ёсць шмат людзей, якія займаюцца фондавым рынкамі свету, якія вельмі добра разумеюць, як ён працуе. І яны могли бы зрабіць альбо праз там 5 пенсійных фондаў, а праз адзін там дзяржаўны фонд. Шмат ёсць механізмаў рэалізацыі. Але калі вы ставіце задачу, напрыклад, трэба, каб была поўная занятасць, каб не было банкрутстваў, каб было дзяржаўнае пенсійнае забеспячэнне, каб было міністэрства аховы здароўя, міністэрства адукацыі ў сістэме, калі свет зусім у іншым парадыгме працуе, ну тады вы просто з'яўляецесь асноўным тормозам развіцця краіны. Вось уявім сабе, што на бліжэйшай вялікай размове з Лукашенко вы запрошаныя, вы прыходзіце, у вас тэчачка адна в адной, там пра 100 мільярдаў інвестыцый. Раз, падаткавая сістэма 2, пенсійная рэформа 3, як зрабіць бізнес-клімат, каб людзі ішлі сюды з грашыма 4. Ну вот, 4 тэчкі у вас, 4 канкрэтных распрацаваных прапановы. Вы ўстаеце, як я мінулы раз ему перадаў кніжку, вы ўстаеце і кажаце, у мяне для вас, ён кажа, падыходзь, Ярослав, сюды дай мне. І кажа вам, ну я тут наўскасяк прабягуся, а потым аддам сваім, так сказаць, адмыслоўцам, каб яны вывучылі. І вот тут мы прыходзім да вашых слоў пра гэты інфармацыйны кокан. І што да яго вернецца, ці вернецца што-небудзь прапанаванага вамі, праз гэты кокон. Як кіраўнік краіны, які разумее, што трэба нешта рабіць, вот нешта рабіць, так? І ёсць чалавек, які вось паступова праз кніжкі, праз канцэпцыі, праз розныя там распрацоўкі, ён прапануе нейкую альтэрнатыву. Я б зрабіў так, вось каб не было гэтага доўга яшчыка, каб не было чыноўнікаў, якія потым зноў гэта замыляць, выкінуць і скажуць, Рамачук нічога там добрага не прапанаваў. Я памятаю, калі там адзін міністр эканомікі калі сказаў, там, калі прапанаваў Лукашэнкі антыкрызісны план 2011 года. Ну, там ёсць некаторыя добрыя рэчы, а можа іх робім, а некаторыя рэчы нам не падыходзяць, таму што яшчэ зарана. А чым гэта? Ні а чым, няма дыскусіі. Калі ён сядзіць і за сталом круглым там 10 альбо 15 чалавек, і мы абмяркоўваем канкрэтныя рэчы у рэжыме канкрэтных прапаноў альтэрнатываў, вось тады гэта размова. Гэта вы б так зрабілі, а як будзе? Як будзе? Ну, сёння, Дмітрий, я не бачу сёння попыту на новыя, не бачу, таму што тыя прызначэнні, якія сёння ёсць, тая палітыка, тыя дэкларацыі, якія робіць спадар Лукашенко, гэта чалавек, які працягвае верыць у тое, што дзяржплан, той курс, які ён набраў там 2095 годзе, ён адзіны і безальтэрнатыўны. І вось калі ў чалавека ў галаве зародзіцца пытанне на тое, што можа кіраваць трэба інакш, таму што тыя аргументы, якія мы праводзім, ну, яны жалезабетонныя, кажуць. Яны, ну, вось кожнаму чалавеку бабусі кажы, акадэміку скажы, там, кіраўніку прадпрыемства скажы, намесніку там банка скажы, яны ўсе паходзяцца. Нельга так рабіць, таму што гэта крызіс дзяржавы. Калі мы кажам, трэба эканоміка, ён кажа сам, як эканоміка асноўны фактор суверэнітэту незалежнасці. Ну так рабі так, каб эканоміка ў Беларусі была моцная, тады моцным будзе суверэнітэт і незалежнасць. Не рабі стаўку на пагонныя метры, на квадратныя метры, на тонны, на яйцаноскасць, на гэтыя ўсе рэчы. Рабі стаўку на капітал чалавека, на мазгі. Але калі зноў мы бачым, вось супер былі здымкі, у якіх варунках жыве малады спецыяліст, страшэнных просто гэта ганьба, да? А з другого боку мы бачым, як, напрыклад, там на 224 тысячы свіней галоў даюць грошы просто так задарма. Альбо на нейкія прадпрыемствы там даюць там 80 мільёнаў даляраў. Слухайце, ну зноў, што важнейшае для Беларусі? Галовы, людзі маладыя, якія могуць ствараць інтэлектуальны прадукт, могуць рабіць рукамі, нагамі, усім сваёй беларускасцю. Альбо нейкім безымянным чыноўнікам даць зноў мільярды даляраў раздаць, а потым спаганяць з них даўгі альбо там адпраўляць іх турмы. Давайте на заканчэнне ўсё ж таки вернемся да вот этих банкрутства сістэмы і да пенсійнай рэформы. Вы казалі про тое, як гэта варта было б зрабіць, надо вот абмеркаваць, як і што рабіць, але маем, што маем. І тых людзей, якіх прызначыў Лукашенко на вышэйшыя парады. Вот прагучалі ад яго такія прапановы разабрацца вот з гэтымі двумя накірункамі. Гэтыя людзі у гэтай сістэме
што яны зробяць? Вот як оно будзе далей выглядаць па выніку? Калі нічога не змяняць, не ўключаць туды у дыскусію новых людзей, новыя ідэі, то гэта будзе... Нічога не будзе. Вот, але рэформу робяць, і што па выніку атрымаем? Як забалочванне, гэта рэцэсія, гэта крызіс, гэта там курс 3 рублі за даляр, гэта інфляцыя 10-15%, гэта з там 20, 30, 40% прамысловых прадпрыемстваў у мінусе, і ўсё зноў. Калі мы зноў там класіка, так? Калі вы ўсё робіце па-старому, старымі кадрамі, старымі ідэямі, старымі тэхналогіямі і механізмамі, вы ніколі не будете мець новага результату. Ніколі. Тым больш у нас не будзе там энергетычнага гранту з Расіі, не будзе доступ на расійскі рынок. Трэба, вось, думаю, што цяпер Путін проста яшчэ. Ён не там па цяперу па разу. Я думаю, пасля у траўні пачнецца нешта новая фаза, таму што я думаю, што тое, што вось мы там бачылі па нафце, па газу, па ўсім, гэта толькі, як кажуць, яшчэ кветачкі. А вось то, што будзе потым з пункту гледжання доступу беларускіх тавараў на унутранасійскі рынок, а гэта асіметрычны адказ будзе. Вось тады, вот да гэтага трэба прыгатавацца. А я памятаю, як мы там на пасяджэнні працоўнай групы у Мінфіне распрацоўвалі там інавацыйную падаткавую сістэму і казалі пра неабходнасць нашага падаткавага манеўра для таго, каб адказаць на расійскі. Вось. І зноў, але урад сказаў, ну, мы зноў атрымаем там 3 мільярды даляраў, мы атрымаем ад Расіі тое, сёе. Зноў, ментальнасць беларускай незалежнасці павінна быць у тым, што мы самі ўнутры краіны павінны рабіць лепш, якасней, чым Расія, чым Казахстан, чым Украіна. Тады даны пацягнуцца грошы і ўсе перспектывы. А калі мы зноў будзем спадзявацца на то, альбо шукаць апраўдалаўкі, там, коронавірус, нафтавыя гіганты, там, Амерыка альбо Еўропа, ну навошта гэта? Гэта не толькі марнатраўства часу, гэта просто прывядзе да таго, што малыя людзі наслухаюцца гэта ўсё, і не будуць нікому верыць. Дякую вялікі. Ну, самае галоўнае, што наконт каранавіруса у эканоміцы Ярослаў крыху супакоіў, але как бы так прадрок новы віток гандлёвай вайны з Расіяй дзесьці ў траўні ці можа быць напрыканцы года. Да, напрыканцы года. Дзякую вялікі. Ярослаў Романчук, Зміцер Лукашук, сумесна з старым Еўрарадыё, Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.